З самага дзяцінства нам актыўна прадаюць ідэю рамантычных стасункаў. У казках, будь то Іван Дурак ці дыснеўская прынцэса, усё абавязкова скончыцца чароўным пацалункам і доўга і шчасліва. У фільмах гераіня заўсёды сустракае сапраўднае каханне, а герой змяняецца дзеля той самай. У мульціках нават звярушкі ходзяць парачкамі. А ў выпадку, калі вы жылі як монах у абіцелі і медыакультура вас ніяк не закранула, біблейскі сюжэт пачынаецца з гісторыі Адама і Евы. З такімі установкамі быць у пары выглядае не проста як выбар, а як абавязковая грамадская праграма. Акрамя таго, калі вам ужо больш за N гадоў, але вы яшчэ не былі ў шлюбе, некаторыя скажуць, што з вамі дакладна штосьці не так. Усе так імкнуцца разбіцца па парачкам, нібы мы ў школе на урокі фізкультуры, і той, хто застанецца адзін, будзе выконваць практыкаванне з фізруком. Але калі паглядзець вакол, то можна зразумець, што рэальнасць зусім іншая. Людзі жывуць па-рознаму. Нехта адзін, нехта ў пары, нехта ў шлюбе, нехта ў разводзе, і ніводны з гэтых варыянтаў не з'яўляецца гарантам шчасця. Але чамусьці нам прыцягваюць навязваць гэтую думку, што быць аднаму ледзь не трагедыя. Ці сапраўды статус сінгл гэта так страшна? Давайце разбірацца. За любымі нашымі рашэннямі ёсць некая матывацыя. Яна можа быць негатыўная, матывацыя ад, альбо пазітыўная, матывацыя да. Матывацыя ад – гэта калі мы дзейнічаем з пазіцыі страху і ўцёкаў. Усе гэтыя часікі цікаюць, а што скажуць людзі, страшна застацца аднаму і гэтак далей. То бок, асноўная мэта – пазбегнуць болю, асуджэння ці адзіноты. Але такім чынам наўрад ці атрымаецца пабудаваць шчаслівыя стасункі. Думаю, у вашым асяроддзі ёсць такія прыклады, калі глядзіш на пару і не разумееш, чаму яны ўсе яшчэ разам. Быццам сумеснае пакутванне значна лепей, чым застацца аднаму. Матывацыя да – гэта калі мы дзейнічаем з пазіцыі жадання і імкнемся да чагосьці. Напрыклад, калі мы наглядзеліся рамантычных камедый і хочам закахацца як у кіно, ці марым пабудаваць шчаслівую сям'ю, як з рэкламы сока. А мабыць, імкнемся да фінансавага дабрабыту, бо ў дваіх можна дасягнуць значна болей, чым самастойна. Такая матывацыя можа здавацца больш прывабнай. Але загваздка ў тым, што кожны раз, калі мы ўяўляем сабе нешта ідэальнае, мы вымушаны сутыкнуцца з расчараваннем. Рэальныя людзі – гэта не персанажы кніг і не набор функцый. Яны маюць свае слабасці і страхі, свае мары і жаданні. Нават калі вы сустрэнеце ідэальнага партнёра, далёка не факт, што гэты чалавек захоча быць з вамі. І прааналізаваўшы ўсё гэта, варта задаць сабе пытанне: навошта вам стасункі на самай справе? Давайте будзем шчырымі. Калі вам цяжка быць аднаму, значыць, вы яшчэ не гатовыя да здаровых адносін. У такім выпадку вы будзеце шукаць у партнёры не каханне, а выратаванне. Гэта выглядае рамантычна толькі ў кнігах і кіно, дзе адзін герой цалкам залечвае ўсе траўмы другога. Але ў рэальнасці гэта азначае, што вы перакладаеце адказнасць за свой стан на іншага чалавека. Такія адносіны вельмі лёгка перарастаюць у сузалежнасць. Замест двух дарослых асобаў атрымліваецца схема ратавальніка-ахвяра. І паводле трохкутніку Карпмана, рана ці позна хтосьці пераскажаць у ролю агрэсара. Выйсці з такіх адносін вельмі цяжка. Вы альбо ўжо ўклалі ў іншага чалавека занадта шмат сіл і часу, альбо баіцеся згубіць прывілеі, якія вам гэтая сувязь прыносіла. Ці лепей гэта за адзіноцтва? Наўрад ці. Окей, мабыць, гэта не ваш выпадак. Вы дарослы чалавек, здольны паклапаціцца самі пра сябе, і ніхто нікога не мусіць ратаваць. Стасункі вам патрэбныя, каб дзеліцца радасцю і быць лепшай версіяй сябе. Але і тут ёсць над чым задумацца. Аднойчы я за сабой заўважыла такі патэрн паводзінаў. Калі я гатавала сняданак для кагосьці, я намагалася зрабіць усё найлепшым чынам, і мы разам смачна і прыгожа елі. Але калі я мусіла снедаць у самоце, то гэта было нешта, каб проста набіць страўнік. На самай справе гэта нават дзіўна, быццам бы я заслугоўваю прыгожай і смачнай ежы толькі калі побач ёсць сведкі. Нас нібы з дзяцінства навучылі, што прыгожыя талеркі з серванта і смачныя цукеркі дастаюць толькі калі прыходзяць госці. А калі мы застаемся сам-насам з сабой, то вельмі часта ставімся да сябе па рэшткавым прынцыпе. Ці ўзгадайце, колькі мерапрыемстваў вы прапусцілі толькі таму, што няма з кім пайсці. Паходы ў кіно, музычныя канцэрты, вячэры ў добрым рэстаране. Нібыта, калі вы прыйдзеце туды без суправаджэння, то гэта час і грошы вы
пакінутыя на вецер. Але справа ў тым, што калі мы чакаем кагосьці, з кім падзеліць момант праходзіць. Паступова я навучылася самастойна атрымліваць асалоду ад такіх момантаў. Спакойна хожу адна ў кіно, у рэстаран ці нават на канцэрт. І так, цяпер я намагаюся дадаваць эстэтыкі ў свае самотныя сняданкі. Вядома, падзяляць такія моманты з кімсьці гэта вельмі кайфова, але і самастойна пражываць іх прыемна. Жыццё ідзе, але не праходзіць міма. Канешне, можна запярэчыць, што часам рамантычныя стасункі гэта не пра каханне і радасць ад жыцця, а пра элементарнае выжыванне. Зараз часы неспакойныя, войны, хвалі эміграцыі, эканамічныя крызісы. У тых жа 20-м і 22-м было вельмі шмат выпадкаў, калі людзі ішлі ў шлюб, бо гэта быў ледзь не адзіны шлях застацца разам і выехаць у бяспечнае месца. Сярод маіх знаёмых гэта былі неэфектыўныя шлюбы. Але ў некаторых сітуацыях для мяне было відавочна, што калі б не гэтыя абставіны, гэтыя людзі ніколі бы не ажаніліся адзін з адным. І самае балючае было тое, што да іх гэтае разуменне прыходзіла ўжо пасля, у чужой краіне, без блізкіх і сяброў і без нармальнай магчымасці развесціся. Шлюб, які мусіў нібыта ратаваць, ператвараўся ў форму няволі. Але нават без гэтых драматычных абставінаў быць самастойным задача нелёгкая. Калі паглядзець на медыянную зарплату і кошт арэнды жылля плюс камунальныя паслугі, становіцца зразумела, што сёння жыць аднаму гэта сапраўдная раскоша. У такой сітуацыі стасункі часта выглядаюць як форма эканамічнага партнёрства. У дваіх прасцей здымаць кватэру, аплочваць рахункі і нават купляць прадукты. У дадатак можна падзяліць справы па дому і дэлегіраваць частку бытавухі. Аднак, давайце будзем шчырымі, апорай можа быць не толькі другая палавінка. Бытавыя цяжкасці можна падзяляць з сябрамі, сваякамі ці нават калегамі. Я, напрыклад, зараз здымаю кватэру з сяброўкай і у фінансавым плане мне стала жыць трошачкі лягчэй. Магчыма, калі не ўспрымаць патэнцыйнага партнёра як мінімальны пакет бяспекі, то і патрэба ў такіх адносінах проста знікне. Канешне, у некаторых выпадках размова будзе ісці не пра выжыванне, а пра сацыяльны ліфт, статусы, высокі ўзровень якасці жыцця. Ні ў якім разе не асуджаю такія стасункі. Галоўнае, каб людзі разумелі, чым ім прыйдзецца ахвяраваць дзеля такой халявы і ці варта яна таго. Асабіста мне ў залатых клетках было надта цесна. Ну і, канешне, хто-небудзь скажа, што рамантычныя стасункі патрэбны, каб аднойчы пабудаваць сям'ю і завесці дзетак. Гэта, напэўна, самы класічны аргумент, які ўсплывае ў размовах, але тут ёсць некалькі нюансаў. Па-першае, не ўсе людзі наогул хочуць дзяцей. І гэта цалкам нармальна. Хтосьці разумее, што проста не мае цягі да бацькоўства. Хтосьці не хоча перадаваць свае хваробы нашчадкам. А хтосьці цвяроза ацэньвае свае магчымасці і разумее, што не зможа забяспечыць дзіцёнку якаснае жыццё. Па-другое, сам факт нараджэння дзіцяці ніяк не гарантуе радасці бацькоўства і шчаслівага дзяцінства. Думаю, у кожнага з нас ёсць такія прыклады, калі дзеці раслі ў поўным хаосе, з крыкамі, сваркамі і нават бойкамі. Хаця формула «мама, тата, я, шчаслівая сям'я» была выканана. Па-трэцяе, статыстыка па Беларусі выглядае так, нібы шчаслівая сям'я – гэта латарэя без выйгрышу. Больш за палову шлюбаў скончваюцца разводамі. Сямей з дзецьмі, але без таты амаль у 5 разоў больш, чым тых самых поўных сямей. А за мінулы год у Беларусі выяўлена рэкордная колькасць сірот. Часам мне здаецца, што людзі ўвогуле не задумваюцца, навошта ім дзеці. Нібы іх робяць толькі таму, што так трэба, усе ж заводзяць, ці проста так атрымалася. А бывае яшчэ горш, калі дзіця становіцца інструментам, каб проста ўтрымаць чалавека ў стасунках. Ці калі пара верыць, што такі новы пачатак ратуе іх шлюб. Двое дарослых людзей перакладваюць адказнасць за сваё шчасце на чалавека, які яшчэ не нарадзіўся. Класіка. Я бачыла шмат выпадкаў, калі дзеці былі проста непатрэбныя сваім бацькам. Чула гісторыі, калі пара распадалася амаль адразу пасля нараджэння дзіцёнка ці нават падчас цяжарнасці. А яшчэ сябры распавядалі мне гісторыі пра сваё дзяцінства і як марылі, каб бацькі ўжо нарэшце развяліся і не атручалі адзін аднаму жыццё. Дзіця – гэта асобны чалавек, які заслугоўвае ўвагі, любові і адказнасці. І калі дарослыя ідуць у бацькоўства толькі дзеля сябе, без разумення і падрыхтоўкі, гэта часцяком прыводзіць да болі не толькі ім, але і тым, хто толькі пачынае жыць. Напэўна, усе гэтыя разважанні гучаць вельмі песімістычна.
Але я хочу быць з вамі шчырай. Пакуль я працавала над сцэнаром да гэтага відэа, я часам адчувала сябе крывадушніцай, бо антыдэпрэсанты пачалі дзейнічаць, паднялася лібіда, авуляцыя дала пра сябе знаць, і апошнія некалькі дзён у мяне былі сапраўдныя прылівы пяшчоты. Ноччу мне сніліся пачуццёвыя ласкавыя сцэны, а раніцай хацелася абдумаць усё жывое і нежывое, што трапляе пад руку. Усё тое, пра што я гаварыла ў гэтым відэа, пра самастойнасць, пра разуменне сваіх жаданняў, пра навык атрымліваць асалоду ад жыцця ў самоце, усё гэта не адмяняе маіх натуральных патрэб. То бок, нават калі вы ўмееце быць у гармоніі з сабой і ладзіць прыгожыя сняданкі для сябе, гэта не азначае, што рамантыка, клопат, жаданне блізасці мусіць знікнуць з вашых жаданняў. І няма нічога неправільнага ў тым, што часам ты хочаш быць не толькі сама з сабой. Класна кагосьці любіць і быць любімай, прыемна закахацца і быць каханай. І калі падумаць, гэта нават трохі смешна. Аднойчы ты мудра разважаеш пра незалежнасць і асалоду ад самастойнасці, а на наступны дзень твоё цела ставіць сваё хачу на першы план. Гэта нагадвае пра тое, што ўсе мы гэта сумесь розуму, жаданняў, пачуццяў, фізіялогія, і ўсё гэта жыве ў адным целе. Вынікі рабіце самі, ад сябе дадам толькі тое, што калі мы сапраўды ведаем, чаго хочам і ўмеем клапаціцца пра сябе, толькі тады ў нас з'яўляецца шанец пабудаваць шчаслівыя і здаровыя стасункі. Ну, канешне, калі нам гэта патрэбна. А пакуль не трэба баяцца заставацца адной, бо часам быць самастойнай азначае быць сапраўды шчаслівай. Раз вы даглядзелі да гэтага моманту, то, напэўна, вам падабаецца гэтае відэа. Цісніце падабайку, пакідайце свае думкі ў каментарах, ну і, канешне же, падпісвайцеся на канал. А калі вы хочаце падтрымаць маю дзейнасць, то я буду вам вельмі ўдзячна за донатик па QR-коду ці па спасылцы ў апісанні. Любіце сябе, кахайце добрых людзей і до сустрэчы. И застанутся только кэш, клеточки разрывать.